Некі момант надышоў час, што я павінен буду расторгнуць контракт, і з розных нагод, пра ўсе мы не будзем зараз казаць. Ось. Можа, там ёсць некаторыя такія вельмі далікатныя, там як некаторыя чуткі, плёткі распускалі аб тым, што дзядзька не прайшоў умоўна дэтэктар, кажу, поліграф, то пра гэта я магу паразмаўляць, умоўна кажучы, што хай той чалавек гэта агучыць, умоўна кажучы, і некія факты пра гэта распавядзе, а так это ўсё, як заўжды, балабольства. Павяртаючыся з розных нагод, і было зразумела, што гэта не просты крок, і таму мы доўгі час з камандырамі баявых падроздзелаў, з радай камандыраў гэта абмяркоўвалі і прынялі рашэнне, которое зараз самае аптымальнае, самае эфектыўнае. І зноў жа я не сышоў нікуды, я стаў займацца іншым накірункам працы, который нават рада камандыраў лічыць, магчыма, не менш важным за тую баявую працу, што яны робяць. Гэта прадстаўляць увесь рух каліноўцаў. І ў тым разе, калі патрэбна, палітычна. Вы самі прынялі рашэнне пакінуць пасаду камандзіра палка Каліноўскага? Гэта маё рашэнне. Калі б у меня была магчымасць, я б застаўся б у краіне на кантракце, далей быў бы разам з хлопцамі. Гэта было толькі маё рашэнне. Якія з прычын вашага адыходу з пасады камандзіра палка Каліноўскага вы можаце агучыць публічна? У тым ліку гэта сямейныя абставіны, я б не жадаў бы пра іх казаць зараз. Вы згадалі паліграф. Ці мусілі вы яго праходзіць і ці прайшлі? Я прайшоў паліграф, да мяне няма пытанняў.